Гомельшчыну прадстаўлялі дзве ўдзельніцы. Адна з іх – Вольга Сідарэйка. Працуе ў рэчыцкім аддзеле дэпартамента ахова і спрабавала свае сілы на конкурсе не ўпершыню. Другая – Анастасія Гарбачова, майстар спорту. У органы потрапіла ў гэтым годзе. За 3 дні свайго знаходжання на гасціннай гомельскай зямлі удзельніцы конкурсу не толькі прайшлі актыўную падрыхтоўку да ўдзелу ў конкурсе, асвоіўшы навыкі дэфіле, харэаграфіі і сцэнічнага мастацтва. Аднак і пазнаёміліся з яе славутасцямі. В Гомеле впервые очень понравилась такая немножечко историческая, что ли, атмосфера. Дома такие, очень сохраненная история вот в городе ощущается, маленькие улочки. Такое мероприятие с огромным таким масштабом, оно не пройдет незаметно, оставит глубокие эмоции и впечатления у всех участников и зрителей. Чацвёрты рэспубліканскі конкурс прыгажосці «Міс дэпартамента аховы 2025 дабрабыту прыгажосці» прынёс свае навінкі. У гэтым годзе усе 16 удзельніц атрымалі тытул, ніхто не застаўся незаўважаным. А доўгачаканую карону атрымала прыгажоня з Магілёўскай вобласці Юлія Маісеенкава.